Прывітанне, сябры! Вось і надыходзіць канец гэтага насычанага падзеямі года. Ён быў поўны розных навін. Не ўсе з іх былі радаснымі, але кожны момант даў нам магчымасць расці і вучыцца. Хачу павіншаваць вас з надыходзячым новым годам і сказаць дзякуй за тое, што былі са мной увесь гэты год. Гэты год стаў для нас асаблівым. Нас ужо больш за 100 000. Ваша падтрымка і ўвага – галоўны інгрэдыент поспеху нашага канала. Дзякуй, што глядзіце, гатуеце разам са мной, дзеліцеся рэцэптамі і натхняеце мяне на новыя ідэі. У новым годзе я падрыхтаваў для вас шмат сюрпрызаў. Вас чакаюць новыя рэцэпты, цікавыя ідэі і, вядома, нязменны смак беларускай кухні. Я зраблю ўсё, каб кожны новы рэцэпт радаваў вас і прыносіў смачныя моманты ў ваш дом. Давайце сустрэнем гэты новы год з надзеяй, радасцю і смакам. Падпісвайцеся на канал, дзеліцеся рэцэптамі з сябрамі, наперадзе нас чакае шмат цікавага. Шчаслівага новага года вам і вашым блізкім. Няхай у новым годзе на вашым стале будзе заўсёды смачна, а ў жыцці побольш радасці і цяпла. Да сустрэчы ў новым годзе.